Блогер нехто у нашай студыі вітае. Так, усё традыцыйнае прывітанне. Пра Еўрабачанне будзе? Не. Ну, то што, распавядзеш, можа, цікавага іншага? Ну, зараз распавядзем, паехалі. Паехалі. Дыктатура – гэта наш бренд, заявіла прэс-сакратарка Лукашэнкі. Паводле Наталлі Эйсмант, неўзабаве ў свеце можа з'явіцца запатрабаванне на дыктатуру. Можа, вядома, з катэджу ў Драздах або з акна майбоху дыктатура выглядае прывабна, але калі глядзець вачыма простага беларуса, то карцінка зусім іншая. Што ж выбітнага стварыла дыктатура на гэтым тыдні, даведаемся з філетону Вольгі Старасцінай. Метадаў Міністэрства адукацыі недастаткова, каб са школы выходзілі разумныя і выхаваныя дзеці. Цяпер настаўнікам будуць дапамагаць вайскоўцы. Міністэрства абароны і адукацыі правялі мазгавы штурм і прыдумалі новую школьную пасаду – намеснік дырэктара для патрыятычнага выхавання. Гэта і начальнік, і выхавальнік патрыятызму, і военрук, і медрук адначасова. Там, где впутывается Министерство обороны, не очень хорошо на выходе получается. Я не думаю, что это дапаможа патрыятычна выхоўваць моладзь. Марная трата грошей народных бюджетах. Так? Патрыятызм не может быть без родной мовы. Наместника это опять же дармоед. Не трэба ніхто. Намеснік для патрыятычнага выхавання – гэта зноў жа ідэолаг. Такія пасады ёсць на кожным прадпрыемстве, ува ўсіх навучальных установах і выканкамах. Што ж робяць прадстаўнікі гэтай важнай прафесіі? Мы запыталі ў менчукоў. Яны ж нічога не робяць, а толькі лапшу на уши народу и людям. Они говорят, что ты должен жить так, а ты вот даже не знал об этом. Мозги пудраць. Будуть мозги. Але яны самі під страхами створяють систему страха. Ажіотаж страха над Беларусью покрыло облако страху. Вот мы работаем в этом здании, Институт идеологической работе. Опросы населения делают. Как население хочет жить, с кем дружить, как зарабатывать. Беларусы адказваюць, а ўлады ўсцяж не чуюць. Вось і даводзіцца замест заробку жыць на крэдыт. Мы ўжо банкам вінны 12 мільярдаў рублёў. Я постоянно в кредите. И отдавать очень тяжело, очень. За зарплату не купишь ни квартиру, ни машину. Поэтому мои дети поуезжали отсюда, чтобы там себе купить квартиру. И у них это получилось. А здесь, никак. Ніяк, калі ты працуеш галавою і рукамі. Затое без праблемаў, калі працуеш клюшкаю. Менскія хакеісты са свайго заробку могуць набыць і кватэру, і аўтамабіль. Улады хаваюць, але выпадкова стала вядома, што летась менскі клуб «Дынама» выдаткаваў на заробкі хакеістам 11 мільёнаў долараў. Аднак перамогам гэта не паспрыяла. Галоўна закідваць, а нашы прафесіяналы, гэта кажучы, не трапляюць проста ў браму, і наколькі грошы ці заробкі дапамогуць это рабіць, я не ведаю. Можа, дапамогуць пагрозы Лукашэнкі. Кіраўнік краіны пагражае пакараць хакеістаў тым, што для неспартоўцаў застаецца мараю заробкам 500 долараў. Выиграли, все рассчитываем, отдаем. Проиграли 500 долларов. Але як хакеісты могуць выйграваць, калі іх увесь час вучаць прайграваць, каб выйграваў Лукашэнка? Ці то сумленне з'явілася, ці то грошы ў нашай краіне катастрафічна не стае, але сёлета хакеістам скарацілі ганарары. Сярэдні заробак гульца, які не паказвае выбітных вынікаў, складзе 200 000 долараў. А тым часам палова тых, хто не гуляе, а працуе, жывуць на 250 долараў за месяц. Паводле Белстату за рысою беднасці кожная 13-я сям'я з дзецьмі. Даже не знаем, как жить. А работать надо. Каждый день идем на работу. Ну і як назваць кіраўніка краіны, які пабудаваў такую стабільнасць? Лукашэнку можна называць прэзідэнтам, але не пажадана, бо сапраўдных прэзідэнтаў абіраюць. Не пажадана, але можна называць Лукашэнку Гаўнюк. І вам за гэта нічога не будзе, бо ўжо чарговы раз органы адмовіліся заводзіць крымінальную справу на апазіцыянера, які на эмоцыях гэтак назваў кіраўніка краіны. Праваахоўнікі палічылі гэты эпітэт усяго толькі негатыўнай ацэнкай, а не абразаю прэзідэнта. Нельзя так называть.
Это неправильно. Лукашенко Александр Григорьевича, мы работаем при нем, и я двумя руками за, и мне все нравится, как он в государстве себя ведет, как с людьми разговаривает. Это было не самое горшее, как его называют, да. Просто не все чули, может. Дерьмо як не назови, оно все равно дерьмо. Я не хочу сказать, что Лукашенко дрянный человек. И не хочу его образить. Але ж, коли судить по справах, які я бачу на протягу 25 год, так усе ці справи дерьмо. Зарплаты, футбол, ЖКХ и, конечно, кино. Вольга Старостіна, суб'єктив, Белсат. А вось як думаеш, Віталь, што круцей, што лепш, Нямецчына ці Віцебская вобласць? Ну, асабіста для мяне хіба што Віцебская вобласць. І правільна, нечакана, але правільна. Вось параўнай дзве навіны. У Нямецчыне працягвае расці заробак, і за 2018 год рост толькі на 1%. Тым часам, як у Віцебскай вобласці ажно на 12% вырасла ў 2018 годзе. Усе ў Віцебскую вобласць падарства, там добрыя заробкі, рост 12%. З усяго свету прыедуць. А ўвогуле ты памятаеш, што за дзень сёння? Ну, міжнародны жаночы дзень. Вось. І вось такая навіна ў нас ёсць, хоць гэта крыху не звязана з гэтым. У Ганцевічах мужчына хацеў пацалаваць жонку, але атрымаў пракушаную губу і пратакол. О, господи, будьте асцярожныя, мужчыны, так моцна не перашкаджайце. Канфуз. Але 8 сакавіка таму асцярожней, калі ласка, сваімі жонкамі, і не толькі жонкамі, але і ўвогуле. Я баюся сёння да дзяўчыны ісці, раптам што здарыцца такое. А ў Менску тым часам некалькі жанчын прынялі ўдзел у забегу на праспекце Незалежнасці. І ў інтэрнэт-карыстальнікаў адразу з'явілася пытанне, чаму беглі, па-перша, не за голымі торсамі, як мужчыны беглі 23 лютага? Это галоўнае пытанне. Але для мяне асабіста галоўнае, чаму беглі не па Сурганова на Бангалор, бо паводле закону аб масавых мерапрыемствах трэба як бы побач з адміністрацыйнымі будынкамі нельга, тут і рух перакрывалі. А женщины, ім можна. Ну добра, сёння 8 сакавіка. 8 сакавіка, уласна, свята жаночай прыгажосці ці гендернай барацьбы, камуністычны перажытак мінуўшчыны ці проста чарговая добрая нагода аказаць знакі ўвагі. Што такое свята 8 сакавіка насамрэч? Давайте разбірацца. Дорогие женщины, мы вас поздравляем, и за праздничным столом мы вас прославляем. Кветкі, віншаванні ды падарункі. Нічога агульнага са святам 8 сакавіка. Феміністкі з усяго свету змагаюцца за пераасэнсаванне традыцыяў. Я протестую с 1975 года. Я люблю гэта. Добра, што тут столькі моладзі. Трэба звяртаць увагу на няроўнасць, якая ўсё больш праяўляецца найбольш у сацыяльнай сферы. Жанчыны менш зарабляюць. Прычым прымаць падарункі ад мужчынаў у гэты дзень феміністкі не супраць. Просяць толькі не забываць пра сапраўднае значэнне свята, барацьбу за раўнапраўе. А таму і барадаты анекдот. Гіві, а хто прыдумаў святкаваць гэта 8 сакавіка? Ну як хто? Клара Цеткін і Роза Люксембург. А навошта ім гэта патрэбна было? Ну, відаць, кветкамі гандлявалі. Робіцца ўсё менш смешным. На постсавецкай жа прасторы 8 сакавіка ўжо даўно ператварылася ў свята вясны, кахання і прыгажосці, калі жанчын віншуюць з тым, што яны ўпрыгожваюць свет сабою. Вообще мы мужики, хоть иногда кичимся, но вы должны знать, что все, что мы делаем только ради вас. Не было бы вас, мы никаких благородных подвигов и поступков бы не совершали. Вось так і атрымалася. Традыцыя славіць у гэты дзень жаночую прыгажосць замацавалася настолькі, што цяпер яна толькі яшчэ больш падкрэслівае розніцу паміж поламі. Феміністкі прайгралі? Я смеюсь. 8 марта женщинам не должны дарить цветы, но я купила цветы. Вот пускай вот и вы, мужчины, вот, ну как вам сказать, у нас не хватает доброты, у нас не хватает, вот понимаете, мы зациклившись на каком-то зле. Надо добро. Если мы будем делать добро, будет все хорошо.
Моя улюбленая тэма супастаўлення навінаў. Вось на гэтым тыдні чай з маліным варэннем суполку ВКонтакце здзівіла. Глядзі. Лукашенко загадаў жанчынам нараджаць. 2 дзяцей гэта ваши, 3 гэта мой жалезабетонна. І тут раптам неардынарнае забыцця в Пуховічскім раёне карова радзіла тройню. Ну, напэўна, яна ўвесь дзень 1 сакавіка слухала вялікую размову з Александром Рыгоровичем. А калі б Лукашенко яшчэ больш прамаўляў, то, напэўна, 5 цялят нарадзілася. Так, Лукашенко можа. Карова адзіная, напэўна, беларуская жанчына, якая яшчэ верыць словам Лукашенко. І бачыш, трэба верыць. Вось ёсць результат, вынік. Далей крочым па соцсетках. Глядзі, Сергей Козловскі ў твіттере змясціў. Калегі расіяне прачыталі на манер грузінскага прозвішча вось гэты наш зефір у шоколаде. Прочитай. У шоколадзе? Зефир шоколадзе. А мы граем на эмоцыях, як гэта прынята, і зараз расчараванне месяцу. На мяжы затрымалі 2 нелегалаў, якія пераблыталі французскі Брест з беларускім Берасцем. Памятаеш, калісьці журналісты паблыталі, мусілі, напэўна, зразумець, што Марадонна едзе ў Беларусь, каб узначаліць берасцейскі клуб, а ў выніку нібыта ён мусіў паехаць у французскі, але ўсё-такі прыехаў у Берасці, ненадоўга. Прыехаў, але ДАІ яго не затрымала, тым часам Мінчука спыніла ДАІ, і пасля гэтага ў яго ў пашпарце з'явілася вось гэтая метачка, глядзі, петух. О, Господи. І вось невядома, гэта свой автограф гаішнік пакінуў ці проста прывітанне перадаў. Ну, можа, курачку можна такім чынам знайсці будзе хутчэй. Не ведаю, увогуле няма ніякіх тлумачэнняў. Тіндер для гаішнікаў. І тым часам сфармулявалі нацыянальную ідэю Беларусі, як ужо мы згадывалі на пачатку, гэта не за стабільнасць, ці там, як было, памятаеш, за сильную і працвітаючую. Як сказала Наталя Эйсман, гэта дыктатура. Так, бренд. Так, бренд, рэкордная эміграцыя, там рэкорднае месца по пьянстве, по алкагалізме, самазабойствах. І вось гэта такі бренд. Наеліся дэмакраты, то варта ўжо і пры дыктатуры, напэўна, пажыць. І ўсім навяжам гэтую спадарства дыктатуру. Дзяржава для народу, хрустальны сасуд, краіна для жыцця ці астравок стабільнасці ў самым цэнтры Еўропы. Як толькі не называў кіраўнік краіны нашу зямлю пад белымі крыламі. Адное з найменняў пайшло ў народ. Нядаўна на прасторах інтэрнэту з'явілася альтэрнатыўная мапа Беларусі пад назвай «Астравок стабільнасці». На ёй пазначаны аб'екты, якія, на думку аўтара, найбольш яскрава адлюстроўваюць так званую стабільнасць у нашай краіне. А больш падрабязна пра мапу распавядзе яе аўтар Александр Арсёнаў. Скажыце, Александр, увогуле адкуль з'явілася ідэя гэтай мапы? Ідэя ў тым, каб сабраць на адной мапе, на адной выяве беларускія мемы. Не проста папулярныя ў Беларусі, а тыя, якія нарадзіліся ў Беларусі і расказваюць пра Беларусь. Бо кажуць, што мы жывем у Рунеце, што у нас няма нічога свайго, што мы толькі спажываем расійскі контент, а калі прыглядзецца, калі сабраць гэта разам, выходзіць, што у нас дастаткова і сваіх беларускіх мемаў, свайго беларускага свету. А што ёсць на гэтай мапе, на гэтым астраўку стабільнасці? Ёсць і тыя мемы, якія ўжо існуюць, як сасуд знаний з бібліятэкай, як плошча не за Леніна, бо ёсць плошча незалежнасці, а пад ёй станцыя метро плошча Леніна. Ёсць патэнцыйныя мемы, як кратар БелАЭС, лядовы палац і мем якога яшчэ фактычна не існуе, палац Хаменкі. Не ўсе, можа быць, памятаюць, што за палац і хто такі Хаменка. Ну, а хто кіруе гэтым астраўком? Над астраўком ёсць сонца. Калі прыглядзецца, то гэта звязда па імені Саладуха. Звычайна, калі пытаюць, які галоўны беларускі мем, кажуць, што Лукашенко гэта галоўны беларускі мем. Але гэта на самой справе часова, бо калі зменіцца Лукашенко на іншага Лукашенку, на Шуневіча, то гэтая эпоха, яна запомніцца як проста адзін з этапаў гісторыі. А ёсць больш вечныя беларускія мемы, як, напрыклад, Бульба. Ну, паспрабуйце сказаць, што вы не любіце дранікі ў Беларусі. Ну, вось зараз пайшлі спрэчкі пра тое, што не там размешчаныя гэтыя аб'екты. Чаму так адбылося? Куды ўлезлі? Справа ў тым, што калі размясціць Салігорскія горы пад Менскам, то яны перакрыюць Менск. Таму Салігорскія горы з пікам па 500, з каменнай горкай, з гарой Дзяржынскай, з гарой Касцюшкі пашлі на поўнач, каб проста не перакрывалі, напрыклад, універсам цэнтральны або хай-так-парк. Чаму хай-так-парк? Таму што ў Беларусі ёсць хай-тэк-парк, парк высокіх тэхналогій, ну, але ў Беларусі, калі нешта робіцца пад хай-тэк, то атрымліваецца, ну, хай-так. Дзякуй вялікі.
Мы размаўлялі з Александром Арсёнавым, аўтарам «Астраўка стабільнасці». А ці будзе карыстацца мапа попытам, а можа нават з'явіцца ў падручніках, яшчэ пабачым. Марыя Арцыбашева, Белстат. У расійскіх пад'ездах гадзіць, а беларусам дапамагае. Дзякуючы прэзідэнту Амерыкі атрымалася адстаяць аўтавакзал у беларускім Доўску, хаця ён нават пра гэта сам не ведае. Прэзідэнт Амерыкі? Як так? Ну вось так, глядзі, гомельскі аблвыканкам палічыў, што вакзал стратны, яго трэба зачыніць, але пасля гэтага жыхары Доўску супраць гэтага выступілі, напісалі калектыўны зварот да Трампа, бо да Лукашэнкі ўжо няма сэнсу пісаць, каб ён даслаў ім вігвам, сметніцу і лаўку. І калі раней у рахачоўскім райвыканкаме казалі толькі фіг вам, то ўжо адразу пасля гэтага звароту, як Белсат асветліў гэтую падзею, то цяпер выдалі вам і фіг вам, і сметніцу, і ўсё, што трэба, вось так, make Belarus great again, як карацей кажуць. Трамп дапаможа ўсім. А Лукашенко дапаможа Ярославу Романчуку адправіцца ў калгасы, як ён запытаў, памятаеш гэты жарт падчас вялікай. А аказваецца, сур'ёзна, адміністрацыя прэзідэнта Романчуку прапанавала Ярославу, эканамісту, паехаць у калгасы. У нас ёсць сатырычная замалёўка, але ўжо пасля развітання, я думаю, мы пакажам гледачам. Ну что ж, калгас імя Ярослава Романчука будзе такая у нас. Дзякуй вялікі, Стёпа, блогер нехта быў на Белсаце, і дзякуем за тое, што былі з намі гэтую гадзіну. Для вас працаваў Віталь Бабін. Яшчэ раз віншуем нашых глядачак з міжнародным жаночым днём. Добрага вечара і прыемных выходных. Пабачымся на Белсаце. Главный экономический либерал Беларуси Ярослав Романчук, некогда кандидат в президенты и давний оппонент Лукашенко, рассказал о том, что в администрации президента ему предложили возглавить убыточный колхоз. Оказалось, в ведомстве серьезно восприняли недавние слова Лукашенко, прозвучавшие во время так называемого большого разговора в ответ на критику белорусской экономической модели. Просто надо Ярослава направить в колхоз, дать ему убыточный колхоз, чтобы он заземлился. Поймите вы одну простую вещь, это касается таких теоретиков, как Ярослав. Правильные же вещи говорит. Ну, прочитал где-то в учебнике и прочее, теперь бы его через землю это пропустить. Какая интересная цитата «пропустить через землю». У многих присутствующих должны были мурашки по спине пробежать, так как в Беларуси еще помнят таинственное, бесследное исчезновение политиков и журналистов. Правда, теперь, в период потепления в отношениях с Западом, оппонентов власти в Беларуси даже через тюрьму сильно не пропустишь, не то что через землю.